Грамадская культурніцкая кампанія «Будзьма беларусамі» супольна з таварыствам беларускай мовы імя Францішка Скарыны прадстаўляюць. Вітаю вас, сябры! Гэтым разам накіруемся на паўднёвы захад ад Мінска. У даўні вялікалітоўскі партовы горад, цэнтр фаянсавай вытворчасці і улюбёнае мястэчка Якуба Коласа. Здагадаліся? Ну? Гэта Новы Свержань. Дабрацца туды зусім проста. Вось так, па галоўнай трасе да Стоўбцаў, а там крыху за іх і мы на месцы. У кнігах мёртвых словаў знаходзім, што Свержань – гэта тупкае, цвёрдае месца на беразе ракі. У ваколіцах мястэчка паўсюль была дрыгва, і толькі тут, на левым узбярэжжы Нёмана, можна было не толькі жыць, але і гандляваць. Месцічы усталявалі тут прыстань, ад якой распачынаўся вялікакняскі рачны шлях па Нёману ў Балтыйскае мора. На мяжы 16-17 стагоддзяў у Свержані дадаткова ўзвялі верф, дзе пачалі будаваць пласкадонныя рачныя караблі, віціны і стругі. Прадпрыемства дзейнічала больш за 2 стагоддзі. Не сціхаў, вядома, і міжнародны гандаль. Няспынны вандроўнік Павел Шпілеўскі ўжо ў сярэдзіне 19 стагоддзя прыгадваў: Свержань лічыцца складачным месцам для тавараў, што прыганяюцца сюды па Нёману і Свіслачы і адпраўляюцца потым на Каралявец. У Свержань сплаўляюць з Беларусі мачтавы і страявы лес, а з Палесся і Польшчы пяньку, лён і шэрсць. Аднак лагістыка не стаіць на месцы. Вось і ў другой палове 19 стагоддзя рачны транспарт саступіў сваё першынства чыгунцы, якую правялі праз суседнія Стоўбцы. Новы Свержань упершыню ад далёкіх часоў Вялікага Вітаўта губляе пазіцыю мясцовага цэнтра. Хаця, пры чым тут Вітаўт? Першая згадка пра Свержань, ці як даўней яго звалі двор Свержна, адносіцца да 1428 году. У гэтым годзе князь Вітаўт склаў тэстамент, у якім адпісваў паселішча сваёй жонцы Юльяне. Доўгі час Свержань заставаўся стратэгічна важным для дзяржавы абарончым і гандлёвым цэнтрам, тут быў узведзены драўляны замак. Толькі ў канцы 15 стагоддзя паселішча перадалі ў прыватныя рукі. На пачатку наступнага стагоддзя Свержанем валодае гаспадарскі маршалак Вялікага княства Літоўскага і слынны патрыёт радзімы Ян Літавор Храптовіч. Вось пры чым тут Вітаўт. У сярэдзіне 16 стагоддзя мястэчка, апроч замка, славіцца мураваным кальвінскім зборам. Святыня праіснавала нядоўга. У 1571 годзе паловай мястэчка і фартэцыяй завалодаў люты ненавіснік пратэстантызму Мікалай Крыштаф Радзівіл Сіротка, далучыўшы новыя ўладанні да мірскага графства. Князь распачаў у Свержане вялікае храмавае будаўніцтва. Найперш абгрэдзіў храм. Да гатычных мураваных сцен кальвінскага збору была прыбудавана рэнесансавая вежа, а потым перадаў падноўленую святыню каталікам. Касцёл размясціўся на скрыжаванні асноўных шляхоў каля гандлёвай плошчы мястэчка. Вежа храма пачаткова была некалькі вышэйшай, але ў 1818 годзе моцны вецер знёс дах і часткова разбурыў верхнюю частку вежы. Яе аднавілі крыху ніжэйшай. Гэта і зараз кідаецца ў вочы. Такім кампактным і нізкаватым яго запомніў Якуб Колас. Герою трылогіі «На ростанях» Лабановічу ён нагадваў вялікага сядзячага ката з затраным угору носам. Якубу Коласу гэты куток быў асабліва мілы. Лічыцца, што ў тутэйшай царкве ён быў ахрышчаны. Свержань здаўна быў праваслаўным, і таму яшчэ Сіротка вырашыў насупраць касцёла узвесці і сціплую драўляную царкву. На храм Радзівіл вылучыў 3 валокі зямлі, сенажаць і бясплатны памол на млыне. Святар меў права сыціць 10 медніц мёду, а воск выкарыстоўваць для царквы. Нечуваная шчодрасць, як для правадыра вялікалітоўскай контррэфармацыі.
Царква Успення Багародзіцы захінула сваёй славай касцёл, бо плыня паломнікаў да цудадзейнага абраза Маці Божай Свяржанскай не сціхала тут стагоддзямі. Каб зафіксаваць шматлікія цуды святой выявы, нават выдаваліся кнігі. Абраз увесь час знаходзіўся ў храме, перажыў ваенныя ліхалецці, але не перажыў камуністаў. У 1960 годзе святыню зачынілі. З тых часоў пра месцазнаходжанне цудадзейнай выявы анічога не вядома. Была ў гісторыі царквы Успення Багародзіцы і базыльянская старонка. У пачатку 18 стагоддзя пры Свержанскай царкве з ініцыятывы Міхала Казіміра Радзівіла Рыбанькі быў створаны уніяцкі манастыр. У 1743 годзе на месцы старой ён уфундаваў новую мураваную барочную царкву. Пры манастыры князь адкрыў ордэнскую семінарыю, дзе пад кіраўніцтвам прафесараў базыльянаў навучаліся 12 будучых уніяцкіх святароў. Шанаваць месцічы мусяць Радзівіла Рыбаньку яшчэ і за тое, што польны гетман заклаў у Новым Свержані фаянсавую мануфактуру, першую ва ўсім вялікім княстве літоўскім. Свержанская фаянсавая мануфактура, заснаваная ў 1742 годзе князем Міхалам Казімірам Радзівілам Рыбанькам, стала другім прадпрыемствам такога кшталту ў Рэчы Паспалітай пасля мануфактуры ў Бялай. У Свержані выраблялі сталовы і дэкаратыўны посуд, пластыку, санітарна-гігіенічную кераміку, а з 1745 году і пячную кафлю. У якасці сыравіны выкарыстоўвалі мясцовую гліну, а кампаненты для палівы і керамічнай фарбы імпартавалі з заходняй Еўропы. На некаторыя вырабы мануфактуры ставіліся адмысловыя клеймы СМ. Спыніла сваю працу каля 1764 году. Відаць, не вытрымала канкурэнцыі з боку парцаляны. Суворыя законы рынку. Дарэчы, мастаком свержанскай мануфактуры з'яўляўся сам Ксаверы Гескі, прыдворны жывапісец Радзівілаў, аўтар роспісу касцёла Божага цела ў Нясвіжы. Лічыцца, што менавіта за часамі Міхала Казіміра Радзівіла Рыбанькі Свержань аказаўся падзелены на стары і новы. Заўважым, што назва Новы Свержань замацавалася за паселішчам не з прычыны малога веку. Мястэчка хутка расло і змянялася, тут бурліла вытворчасць і віраваў гандаль. Усялякая навіна прыходзіла сюды найперш, у той час, як стары Свержань застаўся жыць сваім пракаветным вясковым чынам. За 19 стагоддзе Новы Свержань пераўтварыўся ў тыповае беларуска-габрэйскае мястэчка. Нават Павел Шпілеўскі, які ўздоўж і ўпоперак аб'ездзіў усю Беларусь, не мог надзівіцца на даўжэзную вуліцу ў Свержані, якая складалася выключна з корчмаў. Відаць, і сам не грэбаваў завітаць у шынок. Большасць з іх належала, вядома ж, габрэям. У сучасным Свержані адшукаць рэшткі габрэйскай культуры не так ужо і проста. Іх спакойнае жыццё перарвалася з пачаткам Другой сусветнай вайны. Нямецкія вайскоўцы арганізавалі ў мястэчку гета для габрэяў Новага Свержаня і стоўбцаў. Тут было забіта каля 3000 ахвяр генацыду. У 1941 годзе была ўзарвана Свержанская сінагога. У такім жа пасляваенным, калі не горшым стане мы яе знаходзім сёння. Мясцовыя пакрысе пераўтвараюць пабітую лёсам святыню ў аўтасметнік. Я не ўзгадаў пра войны, якія пракаціліся праз Новы Свержань цягам стагоддзяў, аднак пра чорныя старонкі гісторыі таксама мусім памятаць. У 1706 годзе мястэчка было спалена шведамі. У 1812 годзе значна пашкоджана ў выніку расійска-французскай бітвы. Пра падзеі савецка-польскай вайны тут дагэтуль памятаюць. У гонар польскіх жаўнераў на ўзгорку стаяць некалькі дзесяткаў крыжоў. Бальшавіцкія салдаты такога гонару не атрымалі. Не забудземся ж на герояў нашай беларускай гісторыі і пра мясціны, якія памятаюць іх. Лістуйце, будзьма на сувязі, будзьма разам. Свержань!